Прыярытэтны накірунак Рэспублікі Беларусь ва ўсталяванні вонкавых стасункаў мірная шматвектарная палітыка. Баявыя сцягі ўсіх вайсковых часцей гарнізона як сімвал бяспекі мірнага насельніцтва і захавання суверэнітэту краіны. З надыходзячым святам ветэранаў і вайскоўцаў гарнізона павіншавалі абласныя і гарадскія ўлады, узнагародзілі лепшых. Асабліва падкрэслівалася, што 23 лютага знакавае свята для Беларусі і застанецца такім назаўсёды. Ужо сёлета ў ходзе праверкі Міністэрствам абароны краіны дзве вайсковыя часці брэсцкага гарнізона з пастаўленымі задачамі справіліся на выдатна. 38-я гвардейская дэсантна-штурмавая брыгада і 115-й зенітна-ракетны полк. Увогуле, усе вайсковыя часці, якія ўваходзяць у склад гарнізона, бяруць удзел у нацыянальных і міжнародных вучэннях, займаюць першыя месцы ва ўзброеных сілах краіны. Хотелось бы поздравить всех жителей Республики Беларусь, которые связаны с обеспечением безопасности нашего государства, тех, кто работает и в вооруженных силах, тех, кто работает и на предприятиях, промышленности, в сельском хозяйстве, всех, кто обеспечивает безопасность. Хочется пожелать всем, естественно, в первую очередь, это мирного неба, чтобы никто из нас, ни военнослужащие, ни граждане нашего государства никогда не слышали взрывов бомб, снарядов, не слышали свиста пуль над головой. Вот. Всем хочется пожелать крепкого здоровья, успехов во всех делах, мира, добра, любви, удачи. Таксама у гэты дзень асобна павіншавалі лепшых ваеннаслужачых тэрміновай службы і выказалі словы падзякі за выхаванне сапраўдных грамадзян краіны іх маці. Завершылася святочнае мерапрыемства урачыстым канцэртам. Вераніка Якавец, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».